Воўчыя норы. Назва гэтай установы непадалёк ад Івацэвічаў выклікае не самыя лепшыя асацыяцыі. Пачынаючы з 2000 года сюды з усёй Беларусі скіроўваюць злачынцаў, якія, кажучы іх жа мовай, пагарэлі на наркотыках. Специфика: отбывают наказание лица, осужденные за действия, связанные с незаконным оборотом наркотиков. Это всем известная 328 статья. В данный момент содержится 1023 человека. Это небольшой перелимит. Вот так колония наполнена полностью. Кантрольна-прапускны пункт, у які зняволеныя трапляюць адразу пасля дастаўкі, побач царква і, ўрэшце, само памяшканне, дзе адбываюць свой тэрмін пакарання злачынцы. Зняволены Сяргей у воўчых норах ужо чацвёрты год. Гаворыць, часу хапіла напоўніцу, каб усвядоміць галоўныя каштоўнасці ў жыцці. Это исправительное учреждение, это не простой лагерь отдыха, а именно исправительное учреждение, где каждый для себя что-то может, не то что может, а я думаю, что каждый для себя что-то поймет, куда он попал, что он сделал, то есть, все быстро осознаешь. Здесь не будет, я думаю, такого человека, который бы за что-нибудь не думал бы вообще. Не для камфорту, а дзеля выхавання. Тут і пакой адпачынку з тэлевізарам, і месца для заняткаў спортам. Ёсць вытворчыя участкі, дрэваапрацоўкі, сталярны, швейны і па разбору каляровых металаў. Также у нас имеется профтехучилище, 3 группы по 20 человек. Это газоэлектросварщик, столяр-станочник и швея-портной. То есть могут получить непосредственно среднее специальное образование. Плюс у нас открыто с Минским инновационным университетом заключен договор, и 20 человек получают высшее образование по дистанционной форме обучения. Кожная краіна мае свае традыцыі і асаблівасці пенітэнцыярнай сістэмы. У Беларусі выразная градацыя умоў і рэжымаў. Адны для тых, хто ўпершыню адбывае пакаранне, для рэцыдывістаў іншыя. На территории нашей области дислоцируются 2 исправительных учреждения. Исправительной колонии. Это исправительная колония номер 22, в которой мы сейчас находимся, исправительная колония номер 5 в городе Ивацевич. Также на территории Брестчины расположены 2 следственных изолятора. Это в городе Барановичи, следственный изолятор номер 6, и следственный изолятор номер 7 в городе Бресте. Также в Брестской области расположены 5 исправительных учреждений открытого типа. Шмат змен за амаль стагоддзя перажыла сістэма выканання пакаранняў. Як працуе сёння і якія новаўвядзенні ўводзяць для павышэння эфектыўнасці. Аб гэтым і не толькі ў актавай зале калоніі журналістам расказваў начальнік дэпартамента выканання пакаранняў Міністэрства ўнутраных спраў Беларусі Сяргей Дарожка. Галоўная ж задача не проста пакараць злачынца, а дапамагчы яму выправіць жыццёвыя памылкі. Марыя Кобец, Аліса Грыгарчук, Александр Дьяченко, тэлерадыёкампанія «Брэст».